Не сиди, не сиди, не сиди дома, тут усё, табе вядома, вядома. Прывітанне, гэта Бусь, Беларусь! І сёння мы едзем у азёрныя мясціны нашай краіны. Лепельшчына, Вушаччына, карацей, полацкая зямля. Тут вельмі шмат азёраў. Можа, усе іх мы не зможам захапіць, але самыя буйныя абавязкова пакажам. Лепель. Дзіўнае месца. Гістарычнай полачыны. Старажытны замак ВКЛ. А дзе замак? Дык яго спалілі 2 разу. Спачатку рускія ў 16 стагоддзі, яны потым яго, праўда, пабудавалі, зрабілі астрог, а затым прыйшло войска ВКЛ і спалілі яшчэ раз. Ну і лепельчане на ўсялякі выпадак вырашылі яго зноў не адбудоўваць. Як і большасць беларускіх гарадоў і мястэчак, Лепель не выключэнне ў сваёй назве, якая паходзіць ад таго вадаёма, на якім стаіць. Спачатку мястэчка, потым горад стаіць на Лепельскім возеры. Яшчэ ёсць паходжанне ад латышскага слова «ліепы», што азначае «возера сярод ліпавых лясоў». Але беларускае слова «лепей» альбо «лепшы», мне здаецца, таксама вельмі падыходзіць за горада Лепель, таму што сапраўды якая прыгажосць. А вось яшчэ «ляпіць» беларускае слова такое ёсць. І Лепель маюць такое дачыненне, таму што тут ганчарнае рамяство развівалася і развілася. Это Мікіта Бялевіч, Лепель, Бусь, Беларусь і моя звычайная, уже амаль традыцыйная рубрика «Праблемы мясцовага насельніцтва з залішняй адкрытасцю маленькіх архітэктурных форм вашага гораду». Справа звычайная. Архітэктурная форма з адкрытымі грудзямі. Некаторыя лічаць, што гэта окей і норм, а некаторыя лічаць, што трэба гэта замазаць чорнай фарбай. Цікава, што на гугле у гэтай скульптуры ёсць адзнака, і яна ўсяго 3 зорачкі, а водгук толькі адзін. Гэта твой шанец унесці свой уклад у гэтую бясконцую барацьбу. А мы ідзем далей. А зараз мы пойдзем з вамі глядзець народнае мастацтва лепельскае. Я знаходжуся ў лепельскім цэнтры рамёстваў. Разам са мной Ліза, і зараз яна прапануе нам майстар-клас па маляванцы. Чым адметна маляванка? Маляванка – это расписной ковер. Выполняли его обычные крестьяне. Сами делали краску в начале 20 века. Лен красили в черный цвет и вешали на какие-то самые видные места в доме. Это была своеобразная замена и картины. Также дарили на праздники, на свадьбу. Это был очень хороший подарок маляванка. Может сначала смутить, почему вроде бы украшали дом, но на черной ткани, а потому что избы были темными, и черный цвет сливался со стенами, и рисунок выглядел еще ярче. Цветы прям выступали, и все было ярко, красиво. Гэта круто, і зараз мы пачнём маляваць. Спачатку мы прамалёўваем эскізік, каб ведаць, што малюем. У мяне ў руках сапраўдны чорны лён. Нет, это Не паліце кантору. Грунтам мы размалёўваем наш контур. Спадзяюся, вы здагадаліся, што ў мяне за малюначак атрымліваецца. Я таксама яго павешу ў самы цёмны закуток сваёй хаты і буду любавацца. Можа быць такое, што ў нашых продкаў было вельмі шмат вольнага часу, асабліва зімой. Чым ім было заняцца, акрамя таго, як печ тапіць? Вряд ли в начале 20 века было много времени свободного у крестьян. 2 hours later. Можете замаўляць пад відэа ў апісанні, як патрэбна, мяне навучылі. Бусь, Беларусь!
Вось так паводле Владзіміра Караткевіча выглядае той самы лепельскі цмок. Цела ў яго як у тюленя, галава як у лані, я б даў дакладна 9 тюленяў з 10, а лань дык з такімі вусамі і наогул 10 з 10. Кажуць, магло быць і лепель, але добра. Цмок on the water. О! Лепельское морозиво – огонь. А русалка явно недооценена. Поскакали далей. Нам не казалі, што будзе экстрэмальна. Нам не казалі, што трэба апранаць не новыя кросы, а трэба штосьці такое зручнае. Мы ішлі на інстадзень, а атрымалася, што мы палезлі ў пячору горнага караля. Беларускі кроссфит, такі лясны, ножкі падзабіліся. Let's go to пячора. Let's go. Слухайте, тут место, нормально, можно. За ноч я бы брал, не больше за 5 рублей. Галоўнае тут не вырушыць камяні, як я разумею. Столько пауков еще не бачу. Таря! На такім месцы Буськи яшчэ не было. Тут супер шмат павукоў. І тут няма цмока. Мы знаходзімся каля возера Гінькава. Тут месціцца адзіная беларуская старажытная пячора, якой шмат тысяч гадоў. Яна ўтварылася, калі адыходзіў ледавік. І тут сапраўды магла жыць нейкая старажытная пачвара. Что вы рассказываете? Якое молоко раслинное? Калі павукі не даюць молока, там нема нічога. Я пачвара старажытная. Ушачы. Здавалася б, Ушачы нічым не прыкметнае мястэчка. Ушачы горад насычаны мерапрыемствамі. Але менавіта на Вушаччыне, на гэтай вось зямлі нарадзіліся такія таленавітыя беларускія людзі. Вось А што я вам кажу, вы зараз і самі пабачыце. Васіль Быкаў, Рыгор Барадулін, таксама Пятрусь Броўк. А вы спытаеце, а дзе ж помнік Петрусю Броўкі? У яго гонар ёсць музей у Менску, таму тут вырашылі, што абыдзецца. Сапраўдная магія наших маленьких белорусских городов. Заходишь ты ў краму... Я не знаю, вы так добра размаўляеце на беларускай мове, што мне вельмі стыдна. Не трэба саромецца. Прабачце, калі ласка. Все добра. Прыходзіць к нам у магазин Рыгор Барадулін. Сам Барадулін? Да. І ён пытаецца, адкажыце, калі ласка, а у вас ёсць разанкі? І я адразу адказала, нема. Он пошел, я пошла на склад и спрашиваю. Девочки, а что это за слово разанки? Никто не ведает. Потом у высоких наших поставленных людей, которые працуют в культуре, я попыталась, скажите, коли ласка, что это за слово? Только мне на завтра сказали, что это изюм. Людей адукаваных у беларускай мове побач няма. Вы так прыгожа размаўляеце на нашей родной беларускай мове. Валя, ты погляди, як прыгожа люди размаўляюць на нашей родной мове. А ці ведаеце вы, дзе жывуць самыя патрыятычныя беларусы? В Ушачах? Таму што тут газета «Патрыёт». У медыцыне ёсць выдатнікі. У Беларусі з 1 жніўня павышаюць дапамогі на дзяцей. Усё в Ушачах цудоўна. Усё стыльна, модна і маладзёва. Чорная ўдава, босс малакасос 2, а што самае галоўнае, па самым дэмакратычным цэнам. Сяжу я каля цудоўнага прыгожага фантану ў Ушачах. Успамінаю, як у 16 стагоддзі на швейцарскіх мапах гэты раён адзначалі, як вось тут былі такія цалебныя воды, усе з'язджаліся. Гейзеры яны нервна кураць у старонцы, смаляць, паляць у старонцы. І зараз я паспрабую гэтую цалебную ваду і адразу злячуся ад усяго, што тут можна. Аддае хлорачкай, як у басейне вось. У нос вады набрала. Смачна. Дзяцінства вспомніла адразу. Мастацтва, яно, разумееш,
рознае і ёсць абсалютна паўсюль. Я пакажу табе незвычайны прыклад мастацтва партызанска-камуністычнае. Каб даказаць, што ты гатовы успрынимаць мастацтва, трэба прайсці першую праверку, праверка пёселем. Праверка пёселем пройдзена. Незвычайна, правда? Я ж кажу, мастацтва ёсць паўсюль, і цікава, што працягвае існаваць нават у самыя цяжкія часы. Напрыклад, тут падчас вайны 41-45 года існавала партызанская галерэя, людзі працягвалі займацца выяўленчым мастацтвам. Цікава, што гэты холст насамрэч гэта проста белая прасціна, апрацаваная мелам ды творагам, і вось уже амаль 80 гадоў трымаецца. Я не зусім аматар вось такога роду мастацтва, але кантэкст, факт таго, што чалавек падчас досыць жудасных падзеяў працягваў тварыць, ствараць і натхняць іншых людзей, гэта круто. Я вось усё спрабую злавіць вось гэты нейкі вайб ушачыны, але ў мяне чамусьці не атрымліваецца. Таму паспрабую паразмаўляць з ушачанамі, ушачанцамі, з людзьмі, якія тут жывуць. Адкажыце, калі ласка, чым в ушачах моладзь займаецца? Работаем сейчас. Летом пошли працаваць? Да. Мы работаем. Я пенсионерка. Уже никак не провожу на грядках. Чым займацца в ушачах моладзі? Гуляем. В основном гуляем. Можем на поле сходить в футбол поиграть. А ёсць якія-нибудь тусы, типа там клуб? По пятницам. Мы не принимаем в этом участие. Можа, падкажаце нам, чым моладзі заняцца вось в ушачах? Мы приезжие с России, поэтому давайте к белорусам. Оказалось, что в ушачах живут российцы. Лицом к лицу, лица не увидать. Чужие судьбы и чужие лица, и легенды жизни, может быть, вранье. Здесь кто-то плачет, кто-то матерится. Ну что ж поделать, каждому свое. Где силу взять и где взять веру, чтобы забыть и все с нуля начать. Кусочек жизни за железной дверью. Фрагмент судьбы. А что, вы меня снимаете? Вы так пригоже расповедаете. Да? Фрагмент судьбы, который не понять. Ну, я сама с Кабардино-Балкарии-Снанчика. А як вам Беларусь? Вы знаете, не цудовно, не цудовно. Может, есть какие-нибудь типа тусовки тут? Вон, берег, видите? Ага. Это у Клуб, нас типа? клуб, да. На втором этаже дискотека, а на первом этаже пиво. Так вам вообще зручно, прям коля дома можно. Приехали и кайфуете от життя? Кайфую. Я сегодня с тобой кайфуем. Слухайте, і нікуди їхати здалека не треба. Все є тут. І я думаю, що один-два рази я так змогу. Потихоньку встаешь, занимаешь вот это вот положение. На велике катался, должен понимать. Давай! Вот что это хоть тупица? Скільки займатися треба? Буквально год. А, некий годик. Вот! Молодец! Гэта маглі б быць мы з табою, але ты не едзеш у ушачы. Гэта як маленькая Каліфорнія. Трэба прыязджаць, вось вучыцца вейкборду і потым на вялікую ваду ехаць. Паспрабуйце, не пашкадуйце. Сигает одетым в реку ушачу. Не сиди дома, тут усё, табе вядома. Сябры, канешне, мы апынуліся ў сэрцы полацкіх зямель горадзе Полацку. А Полацк гэта і дзвіна з палатой, И неверагодныя краявіды. І лаўка з парасонам. і геаграфічны цэнтр Еўропы. І прыгожае дрэва каля помніка у нескладовай. Вядома, пра гэта ўсё трэба зняць асобны выпуск, а мо нават і цэлы фільм. Таму мы абавязкова сюды яшчэ вернемся. Стаў бузькі, падпісвайся на канал.
і пакідай у каментары сваё любімае слова з уніскладовым, напрыклад, найдзёнаў. Всё, да сустрэчы!